Бясплатны праезд для школьнікаў і ўмацаванне матэрыяльнай базы школы. Дэпутаты Віцебскага аблсавета на другой сесіі абмеркавалі пытанні забеспячэння якасці адукацыі. Таксама прынята рашэнне аб дадатковых мерах па сацыяльнай падтрымцы навучэнцаў. Калі школьнікі Віцебшчыны змогуць бясплатна ездзіць у грамадскім транспарце не толькі ў школу, а і на музычныя, мастацкія і спартыўныя заняткі. У матэрыяле Юліі Усцінавай. Робататэхніка, камп'ютарны клас, 3D-праектары і вулічныя трэнажоры. Новая спартыўная зала, гульнявая пляцоўка, сучаснае лабараторнае абсталяванне. Тут ёсць усё, каб зрабіць навучальныя будні прыемнымі і цікавымі не толькі для школьнікаў, а і для педагогаў. Праект «Школа будучыні» паспяхова апрабаваны на базе дзяржаўнай установы адукацыі сярэдняя школа нумар 1 горада Дуброўна. Вынік, бадай, упершыню за 10 гадоў у Дубровінскім раёне два пераможцы абласнога этапу школьных алімпіяд. Адзін вучань – удзельнік рэспубліканскага этапу. Школы будучыні па ўзору Дуброўна з'явяцца ў кожным раёне вобласці да 2021 года. Основная задача сегодня для управления образованием Витебского облсполкома – обеспечение достойного качества образования учащихся в области. Поэтому для этого делается очень много, развивается материально-техническая база, совершенствуется кадровый потенциал. И мы упор сегодня даем на развитие средств обучения, на качество обучения через новые современные кабинеты физики, химии, приобретаем компьютерные классы, мультимедийное оборудование. За мінулы год у развіццё матэрыяльна-тэхнічнай базы навучальных устаноў накіравана сродкаў больш, чым за два папярэднія гады. Дапамагла ў тым ліку і эканомія ад праведзеных аптымізацыйных мерапрыемстваў. Праца па аптымізацыі сеткі устаноў адукацыі практычна завершана. Да новага навучальнага года плануецца завяршыць рэканструкцыю і будаўніцтва некалькіх аб'ектаў адукацыі і спорту. В этом году ставим задачу открыть к 1 сентября одну как минимум 5 спортивных залов, ввести их в эксплуатацию. Ведется ремонт Витебского областного дворца детей и молодежи на улице Щербаковой набережной. Завершается строительство лабораторного корпуса в Аршанском колледже. На сессии областного совета депутаты приняли решение об додатковых мерах по социальной подтримке навученцев. С наступного 1 вересня школьники Витебщины смогут бесплатно ездить в громадском транспорте не только в школу, а и на музычные, мастацкие и спортивные занятки. Решение принято с 1 сентября по 31 мая. Все учащиеся Витебской области, которые будут двигаться не только в свои учебные заведения, но и на учреждения дополнительного образования, то есть различные секции, кружки, по справкам будут также ездить бесплатно в городском транспорте. Депутаты і педагогі спадзяюцца, што ўвага да паляпшэння ўмоў для развіцця дзяцей паспрыяе атрыманню якасных ведаў і дапаможа закласці добры фундамент для прафесійнага станаўлення ў дарослым жыцці. Юлія Усцінава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.